На вялікі жаль, да нашага часу ў галовах людзей вельмі часта сядзіць стэрэатып. Продкі украінцаў гэта казакі ці сяляне. Мельнікі, ганчары, шаўцы, краўцы, адкуль і паходзяць прозвішчы: Швец, Гончар, Шевченко. Да гэтага мы яшчэ вернемся. А вось анталагічны вораг ва ўкраінскай гісторыі гэта польскі шляхціц, пан, душитель і гнабіцель народу. Супраць яго Хмельніцкі ваяваў. Але адкуль у Хмельніцкага герб? Чаму ён навучаўся ў езуіцкім калегіуме? Адкуль гэтая яго спрэчка за зямлю і вялікая крыўда? І адкуль зямля наогул? Якога паходжання Дмытро Байда-Вішнявецкі, Ярема Вішнявецкі, Канстантин Астрожскі, Іван Выгоўскі, урэшце Андрэй Шаптыцкі ці Паўло Скарапацкі. Мяне завуць Васіль Калач. Сёння мы пагаворым пра русінскую, украінскую, калі па-сучаснаму, шляхту. Скуль яна, колькі яе было, да чаго тут казакі, ды куды ж украінская шляхта знікла? А можа, не знікла? З мяне расповед, ад вас лайк і падпіска, гэта не цяжка. Шляхта – гэта людзі, народжаныя для вайны, абаронцы, ну і, канешне, землеўласнікі. Ад гэтых земляў, ад маёнткаў, шляхціцы бралі свае прозвішчы. Астрожскія – уласнікі Астрога, кульчыцкія – кульчыцаў, загароўскія – Загорава, выгоўскія – Выгава і так далей. Украінскія землі ўваходзілі ў склад Вялікага княства літоўскага і рускага, пасля Люблінскай уніі ў склад кароны польскай, хоць літоўскі статут дзейнічаў у гэтых землях надалей. Але працэсы тыя самыя, што і на іншых землях у складзе Рэчы Паспалітай. Ніякія палякі сюды масава не прыехалі спецыяльна, каб гнабіць сялянаў. Так, былі прыехаўшыя, але большасць эліты заставалася свая. Больш таго, на Кіеўшчыне, Валыні, Падоллі было шмат князькіх родаў. Збаражскія, заслаўскія, астрожскія, чацвярцінскія, чартарыйскія, сангушкі, вішнявецкія. Бо, як правіла, нашчадкі Рурыкавічаў яшчэ з часоў дараблення Русі. На пачатку 17 стагоддзя Меляцей Сматрыцкі аплакаваў вялікі спіс рускіх князькіх родаў, якія перайшлі ў каталіцтва, нібыта здрадзілі. Але шляхта гэта найперш не пра рэлігію паходжання, а пра статус, правы і абавязкі, бо знак раўно паміж каталік і паляк гэта акурат пазнейшы расейскі імперскі наратыў. Ведаеце, як у нас у вёсцы раней жартавалі? Ты паляк! Чаму я паляк? Ну вот ты ж каталік! Хо-хо, то калі у Італіі ўсе каталікі, то ўсе італьянцы палякі! Вось і тут падобная гісторыя. Важна, што большая частка той шляхты, сярэдняя і бедная, гербовая галота, надалей трымалася праваслаўя, пазней уніяцтва. Дык што ж там з казакамі? Вось вам Дмытро Байда-Вішнявецкі. Легенда, вайсковы лідар, які збудаваў Хортыцкі замак. Дык ён з праваслаўных магнатаў вішнявецкіх гербу карыбут. Ці Пятро Сагайдачны, які ваяваў супраць туркаў, татараў, Масквы, дык ён з праваслаўнай шляхты са Львоўшчыны. На партрэтах побач з ім, як правіла, герб Побух. Пра Хмельніцкага я нават казаць не буду, тое і так вядома. Дык за што ж была тая казачая вайна? За вольнасці, за тое, каб казакі, як людзі вайны і зброі, мелі тыя самыя вольнасці, што і каталіцкая шляхта. То бок, калі зірнуць на той канфлікт не з класавага і нацыянальнага пункту гледжання, то атрымаем зусім іншую карціну. Гэта грамадзянская вайна за сваё у межах той самай дзяржавы, Рэчы Паспалітай. Больш за тое, супраць казакоў Хмельніцкага ваявалі не толькі каталікі, але і праваслаўная шляхта. Пішуць, у бітве пад Жоўтымі водамі 9 шляхты, што ваявала супраць казакоў, была праваслаўная. Такія самыя русіны. Не толькі Ярома Вішнявецкі, русінскага роду, але ўжо каталік, але і дробная галота. І ў дакументах 1650-х гадоў чытаем, што казакі ды сяляне, рабуючы маёнткі, знішчалі дакументы і прывілеі на шляхецтва, такіх самых па крыві людзей, што і яны, мясцовых. Вось, дарэчы, шыкоўны прывілей, выдадзены ў 1659 годзе казачаму палкоўніку Ядзьку Фіцковічу. От каб зараз так дакументы выглядалі, а? То бок гэта была вайна за права быць элітай, за ўплывы, а
А Хмельніцкі, як чалавек недурны, разумеў, што каб падняць паболей народу, трэба яшчэ і рэлігійная афарбоўка. Інакш нашто сялянам і мяшчанам ваяваць за правы казакоў? Адсюль і праваслаўная карта. Але шляхта, атрымліваецца, ваявала і па адзін, і па іншы бок у той вайне, бо гэта было нармальна. З нацыянальным пытаннем усё было зусім не так адназначна, як можа падацца. Вось прыклад. Шляхціц Станіслаў Арахоўскі з перамышльскай зямлі пазначаў сябе як «генте рутенис натьоне полонус», то бок па паходжанні русін, грамадзянін, па нацыі паляк. Польскасць успрымалася як прыналежнасць да дзяржавы, а не нешта там пра кроў і глебу. О як! Дарэчы, адзіным русінам на троне Рэчы Паспалітай быў Міхал Карыбут-Вішневецкі пасля Яна Казіміра і перад Сабескім. Зусім нядоўга, але быў, і яго паходжанне ніякім чынам не перашкодзіла яму заняць гэтую вышэйшую выбарную пасаду. Дарэчы, ён быў яшчэ і Рурыкавіч, то бок Рэч Паспалітую ненадоўга ўзначаліў нашчадак старых кіеўскіх князёў. Пасля руіна, падзелы Рэчы Паспалітай, гвалтоўнае прыяднанне да Расіі правабярэжнай Украіны. Агромністая колькасць збяднелай шляхты маргіналізавалася, пераходзіла ў сяляне, як і ў нас, дарэчы. Ставалі рамеснікамі, пісарамі ці прыслужвалі ў больш заможных. Добры варыянт, хіба самы ганаровы, перайсці ў духавенства. Таму шмат якія святарскія роды маюць акурат шляхецкі бэкграунд, бо пісьменныя паважаныя людзі, як ні круці. Вельмі часта падчас гэтай ломкі шляхта губляла апошнюю нітачку да стану нобеляў – прозвішча. Быў ты Бачынскі, Савінскі, Маразоўскі, а стаў Ганчар, Мельнік, Рыбак, Гуменюк, Кравец і так далей. Па-новаму роду заняткаў. Ну і пра які тут герб ці дакументы ўжо гаворка. Вось такі пераход у сялянства, як не дзіўна, шмат каго пазней і ўратаваў. Фізычна, у часы раскулачванняў і бальшавіцкіх рэпрэсіяў. Бо тая частка больш заможнай шляхты, якая апалячылася і ў часы расійскай імперыі змагла пацвердзіць сваё дваранскае паходжанне, пасля 17-га ці 39-га мела выбар – загінуць ці эміграваць. Дарэчы, толькі ў часы імперыі сам панятак шляхта стаў мець нейкую этнічную негатыўную афарбоўку. Для маскалёў гэта ўжо нешта чужое, польскае. Прытым з часоў Мазэпы быў панятак маларасейскай шляхты. Так ці інакш, ані шляхта, ані казакі са сваімі правамі і вольнасцямі ў расійскую дзяржаву не ўпісваліся. Яны былі там лішнія людзі. У лепшым выпадку цар пашле на вайну, каб, пажадана, жывым ніхто не вярнуўся. Не кажучы ўжо пра імперыю савецкую. І вось ужо ў СССР канчаткова замацаваўся міф пра клясавую барацьбу украінскіх казакоў і сялянаў супраць польскіх паноў. Пра несцерпнае жыццё ў Рэчы Паспалітай, пра шляхціца-гнабіцеля і, канешне, пра руку дапамогі ад братняга расейскага народу і вечны саюз Украіны з Расіяй. Толькі для гэтай вішенькі на торце такі міф пра шляхту і быў патрэбны. Канешне, нашчадкі шляхты не зніклі ў ноль пад корань. Цэлыя шляхецкія ваколіцы дагэтуль захаваліся на Кіеўшчыне, Жытоміршчыне, Валыні, Падоллі, Львоўшчыне. Напрыклад, Завушча на Жытоміршчыне, каля 40 вёсак блізка рэчкі Уж, населеныя нашчадкамі дробнай шляхты. А хто там жыве? Выгоўскія, белашчыцкія, скуратоўскія, хадакоўскія, бэхі і так далей. У асобных вёсках да другой сусветнай людзі памяталі сваё паходжанне, не жаніліся з хлопамі, трымаліся годна ў побыце, нават паказацца на падпітку публічна было сорамна, бо ты ж шляхта. На маю думку, гэтая частка ўкраінскай ідэнтычнасці наўпрост падзабытая, але дарэмна. Шукаць і знаходзіць у сабе шляхецкія карані і шляхецкія прозвішчы ў радаводзе нічым не горш за казачыя карані і казачыя прозвішчы. Праўда ці не? Папраўце мяне ў каментарах, як што, ды напішыце, што пра гэта думаеце. А на сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты, чалом б'ю. Гонар і годнасць!